Апынулася, што палякі любяць беларусаў. Абмяркоўваем новае сацыялагічнае даследаванне. Дык колькі беларусаў жыве ў Польшчы? 10 тысяч ці паўмільёна. Абмяркоўваем новыя афіцыйныя дадзеныя. Падаецца, што польскі ўрад усё ж такі заўважыў праблему з ксенафобіяй. Абмяркоўваем апошнія навіны. Гэта падказ зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод зроблена 10 дае зніжку 10%. 25 верасня запрашаем на канферэнцыю Белтех у Варшаве, галоўную канферэнцыю беларускага IT-камьюніці. Спецыяльна для вас квіткі са зніжкай 10% па промокодзе зроблена. Кірыл, перад тым, як мы пачнем, запрасі нашых гледачоў і глядачак на дзень народзіну падкаст. Сябры, неверагодна, але гэта факт. Наш падкаст існуе ўжо амаль што 2 гады. З гэтай нагоды мы хацім запрасіць вас на святкаванне Дня народзінаў зроблена ў Польшчы, якое адбудзецца 30 жніўня ў нядзелю у стэнд-ап-локалі ў Варшаве. Хутка з'явяцца ўжо ўсе падрабязнасці, і мы распачнем продаж квіткоў. Таму, калі ласка, пазначайце сабе гэты дзень, рэзервуйце яго, захавайце для нас час і прыходзьце, бярыце сваіх сяброў, знаёмых, сябровак, сем'і і давайце адсвяткуем другі дзень народзінаў зроблена ў Польшчы разам з вамі. Штогод мы абмяркоўваем, гэта беларусы Польшчы, што палякі нас быццам бы не любяць, бо выходзіць штогадовае даследаванне пра стасунак палякаў да іншых народаў, і там аказваецца, што беларусы на апошніх месцах. Тут выйшла новае даследаванне, у якім палякі любяць беларусаў. Распавядзі, пра што размова. Вось такія даследаванні я, канечне ж, значна больш люблю. Сябры, так, фактычна, кожны год у студзені мы не ідзем у лазню, так, мы пачынаем з таго, што абмяркоўваем чарговае даследаванне пра стасунак палякаў да іншых народаў. Канечне, у спісе гэтых іншых народаў ёсць, канечне ж, і беларусы. І традыцыйна, штогод беларусы недзе там у самым хвасце. Трэцяе месца з канца. За намі толькі ромы і расейцы. Так склалася гістарычна ў апошняе, як мінімум, дзесяцігоддзя. Выключэннем быў 20-й год. І штогод мы бачым, што колькасць палякаў, якія нібыта ставяцца да беларусаў з вярожасцю, складае амаль што палову насельніцтва Польшчы. У апошнім даследаванні гэта было 46% палякаў. І штогод мы абмяркоўваем у падкасце таксама гэтую тэму. Мы як мінімум 2 разы краналіся гэтага даследавання ў нашым падкасці. Звычайна, як выходзіла чарговае свежае. І заўсёды спрабавалі знайсці вытлумачэнне такім лічбам. Тым больш, што ў рэальным жыцці яно ўсё выглядае крыху інакш. Сапраўды, бо пагадзіцеся, калі б палова палякаў нас ненавідзела, то мы б значна часцей сутыкаліся з рознымі непрыемнымі рэчамі. Насамрэч, можна было б нават не выходзіць з дому. Бо можна было б сутыкнуцца нейкай агрэсіі ў свой бок. Пры гэтым, у рэальным жыцці часцей за ўсё мы гэтага не заўважаем. І хутчэй нават наадварот. Дык вось, ёсць такая даволі вялікая, буйная фірма SW Research. Гэтая фірма займаецца сандажамі, то бок даследаваннямі грамадскай думкі. Гэта адна з найбуйнейшых у Польшчы фірм, якая праводзіць гэтага тыпу даследавання. І яны у супрацы з адным з сацыялагічных інстытутаў, дарэчы, гэта беларускі сацыялагічны інстытут, яны разам правялі даследаванне, дзе спрабавалі больш, скажем так, прамацаць стасунак палякаў да беларусаў. На жаль, я не знайшоў матэрыялаў, як выглядала метадалогія, як дакладна было сфармуляванае пытанне, бо да гэтага, дарэчы, вельмі шмат залежыць. Але яны задалі некалькі пытанняў гэтым людзям, якіх яны апытвалі.
І з розных бакоў паспрабавалі зазірнуць на іх погляд на нас, беларусаў. Дык вось, калі у даследаванні вось гэтым штогадовым яго праводзіць, дарэчы, ЦБОС, гэта польская дзяржаўная установа, якая падпарадкаваная ўраду. Вось, і калі там каля паловы палякаў ставяцца з варожасцю, а пазітыўна да беларусаў ставіцца менш за 20%, то ў даследаванні SW Research, з гэтым свежыкім, якое было праведзена, дарэчы, у траўні, то бок яно сапраўды вельмі свежае, усё з дакладнасцю ды наадварот. Нават лепш. Больш за палову палякаў задэкларавалі, што яны ставяцца да беларусаў добразычліва. Вось, з зачлівасцю, з добрай зачлівасцю. Хадзі абдыму. Вось. Пры гэтым з варожасцю да беларусаў ставіцца каля там 17% палякаў. Іншыя адказалі, што ім цяжка адказаць. Вось. Але я лічу такі адказ таксама звычайным нармальным адказам. Вось. Агрэсіі няма? Окей. Можа быць нейтральны холад, мне гэта не перашкаджае. Слухай, за цікавосць гэтага даследавання, што там падзялілі беларусаў на беларусаў, якія жывуць у Польшчы, і беларусаў, якія жывуць у Беларусі. А як адрозніваюцца гэтыя дадзеныя пра стасунак палякаў да беларусаў, да розных беларусаў? Так, фактычна быў такі падзел, і што цікава, стасунак крыху лепшы у выпадку з беларусамі, якія жывуць у Польшчы, але вось гэтая розніца, яна складае там, здаецца, каля 3%, вось прыкладна, і можна сказаць, што месціцца вось у межах статыстычнай хібнасці. Таму можна сказаць, што прыкладна аднолькава, вось, што да тых беларусаў, якія жывуць у Польшчы, што да тых беларусаў, якія жывуць у Беларусі. То бок агулам стэрэатып пра беларусаў у польскай свядомасці, ён такі больш пазітыўны. Вось пра беларусаў як народ. Вось давай працягнем гісторыю пра беларусаў як народ, бо там былі даволі цікавыя і нават дзіўныя рэчы ў гэтым даследаванні. Высветлілася, што 39% палякаў не лічаць беларусаў асобным народам. Як бы ты гэта патлумачыў? Так, фактычна, там было некалькі пытанняў. Дарэчы, вось, на жаль, няма поўнага матэрыялу з гэтага даследавання, бо ёсць толькі пасрэдныя журналісцкія апісанні гэтага даследавання. То бок я не ведаю ані дакладнай фармулёўкі, ані дакладнага спісу гэтых пытанняў. Але былі пытанні пра, між іншым, пра тое, ці лічаць вы беларусаў самастойным народам. Бо, ведаеце, тут нават вось акрэсленне самастойны народ, аддзельны народ, ці яшчэ неяк так, яно ўжо можа вельмі моцна паўплываць на ацэнку чалавека, якога мы пытаемся. Вось. Таму фармулёўка пытання ў сацыялагічных даследаваннях, яна проста неверагодна важная. Дык вось, прабачце, 39% фактычна адказалі так, і канечне ж, магло б здавацца спачатку, што вось расійскія наратывы. Няма беларусаў як народу, так, ось, трыедзіны рускі народ. Боже, прасці, Господи. Ось, калі я прачытаў гэтыя вынікі, то, ў прынцыпе, я нічому не здзівіўся. Ось. І, дарэчы, я пашукаў, у інтэрнэце ёсць гэтае даследаванне з каментарамі. Так, з каментарамі ад сацыёлагаў ці там палітолагаў. Ось. І, ў прынцыпе, думкі тыя ж самыя, што былі, што ў мяне, што вось менавіта тут, у гэтым пытанні, дзе, магчыма, яно было не да канца добра сфармуляванае, і людзі не да канца добра зразумелі, пра што канкрэтна гаворка. Ось. І яны адказвалі не... Частка гэтых людзей адказвала не пра беларусаў як этнас, а пра Беларусь як дзяржаву. Так, гэта дыскусійнае пытанне, але мы ў гэта лезці зараз не будзем. Вось, проста факт, што хутчэй за ўсё вось у гэтым пытанні выплыла тое, што выплывала ў пытанні у даследаванні таго ж ЦБОСу ў стаўленні палякаў да беларусаў, дзе таксама хутчэй за ўсё беларусаў, мы гэта падкрэслівалі шматразова ў падкасце, дзе беларусаў склейвалі з беларускай дзяржавай. Ось. Таксама і у гэтым пытанні дакладна. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы.
Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELC у школе польскі на так. Сертыфікат TELC можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні ў універсітэт і на працы. Код «Зроблена 10» дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Наш падкаст, як і раней, працягвае выходзіць дзякуючы рэкламе і падтрымцы нашых дарагіх гледачоў і глядачак. Таму запрашаю вас на Buy Me Coffee ці Patreon, дзе вы зможаце падтрымаць нас ці то аднаразовым донатам, ці выкупіўшы падпіску. Асабліва заахвочваю выкупіць падпіску, бо, па-першае, гэта дазволіць нам павысіць фінансавую стабільнасць нашага праекту, а таксама і вы атрымаеце дадатковыя бонусы, сярод якіх, напрыклад, доступ у наш закрыты часік, дзе ёсць прямая сувязь з намі, а кожнай гадзіне 24 гадзіны на суткі, можна сказаць. Падтрымлівайце нас, працягвайце заставацца з намі і проста дзякуй, што вы ў нас ёсць. Што мы яшчэ ведаем? Ці ўспрымаюць палякі беларусаў, якія жывуць у Польшчы, як ужо нейкіх, ведаеш, сваіх? Ці гэта проста ўсё тыя ж мігранты з усходу і ўсё на гэтым? Ну, агулам, з таго, што можна паглядзець, не толькі ў гэтым даследаванні, дарэчы, але агулам нават у тым, што палякі кажуць і пішуць пра беларусаў. Што так, беларусы ўспрымаюцца палякамі, вялікай колькасцю палякаў, тых палякаў, якія, прынамсі, нешта пра беларусаў ведаюць. Бо пра гэта мы зараз яшчэ таксама паразмаўляем. Што беларусы ўспрымаюцца як вельмі блізкі сяброўскі народ, які блізкі па сваім культурным кодзе, па сваім каштоўнасцям агулам, ну і, канечне, гістарычна. Дарэчы, я ж пару дзён таму даслоўна так пісаў, публікаваў трэд у Твітары, у Інстаграме, там паўсюль, дзе толькі можна. Так, бо спомнілася 20 гадоў, як я жыву ў Польшчы. І гэты трэд, ён вельмі моцна заляцеў, пры гэтым на ўсіх платформах, і цягам там 2 сутак я ледзь паспяваў адказваць на розныя каментары ці паведамленні у прыватныя паведамленні. І шчыра, 99% вельмі пазітыўныя. Што тыя каментары, якія былі напісаныя публічна, што тыя паведамленні, якія я атрымліваў прыват. Дзе вельмі шмат разоў палякі, да якіх заляцеў гэты трэд, бо я напісаў яго па-польску, вельмі пазітыўна выказваліся пра нас, беларусаў. І гэты наратыў, ён быў і раней таксама. І ён быў значна раней за тую ўсю антыэміграцкую сітуацыю, антыэмігранцкія настроі, якія з'явіліся ў польскім грамадстве ў апошнія парачку-тройку гадоў. Дарэчы, я ў нашым падкасці таксама распавядаў шмат гісторый пра то, як там 5-10 гадоў таму я, размаўляючы са звычайнымі палякамі, заўсёды чуў пра беларусаў добрыя словы. І, дарэчы, рэкамендую нашым даражэнькім гледачам-гледачкам знайсці на YouTube. Ёсць размовы Вітальда Юраша у адным з падкастаў. Гэта даволі свежая размова. Ёй, магчыма, там 2-3 месяцы. Яна там больш за гадзіну трывае, але яна ўся поўнасцю прысвечаная Беларусі і беларусам. І проста паслухайце, у якім ключы гэта гучыць гэтая размова. Вельмі пазітыўна. Навіта таму я вельмі рады, што выйшла такое даследаванне, якое, на мой погляд, асабіста крыху больш паказвае фактычна рэальны стан рэчаў, калі гаворка пра адносіны паміж палякамі і беларусамі як народамі. Яшчэ гэтае даследаванне быццам бы паказвае, што палякі не вельмі добра ведаюць пра Беларусь. Пра нейкія культурныя моманты, пра нейкіх вядомых людзей і гэтак далей. Як ты думаеш, чаму? І гэта ёсць такая бяда. Так, дарэчы, і польскія даследчыкі, каментатары, палітолагі, гісторыкі ўсе падкрэсліваюць, калі гаворка недзе там заходзіць пра Беларусь, то ўсе падкрэсліваюць, што мы нічога не ведаем пра Беларусь. На той жа сустрэчы у рэдакцыі ОНЭТу, дзе я быў, інтэрнэт-карыстальнік падчас прамой трансляцыі задаў Вітальду Юрашу пытанне пра Беларусь, пра беларусаў, і таксама падкрэсліў, што мы нічога не ведаем. Не як канкрэтныя людзі, а як грамадства агулам.
Тое самае падкрэсліваў, дарэчы, і Антоні Дудак, вось адзін ўсё ж такі з найвыбітнейшых польскіх гісторыкаў, так, ну і палітычных каментатараў яшчэ апошнім часам. Вось, таксама і шматлікія іншыя людзі. Пра Беларусь, Беларусь гэта як белая пляма. Вось, на жаль. І гэта вельмі моцна кідае цень вось на агульны стасунак. Вось, дарэчы, вось тая частка грамадства польскага, якая ці то з варожасцю, ці то з недаверам. Вось таксама ёсць яшчэ даследаванне пра недавер беларусам, дзе там каля траціны нібыта не давераюць беларусам, але гэта не раўно нянавісць. Недавер не раўно нянавісць. Гэта не та ж самая рэч, трэба таксама разумець. Дык вось гэта часцей за ўсё бярэцца з таго, што людзі проста нічога пра нас не ведаюць. Вось, што мы для іх як нейкія абарыгены з далёкай выспы. Вось. Хаця мы жывем за плотам, даслоўна. І, ну, на жаль, так І яно плод ёсць. вялікі. Але плод вялікі, вось. Сапраўды гэты плод у ментальным сэнсе, такім пазнавальным сэнсе, ён выглядае прыкладна як сцяна у гульні прэстолаў. Вось, прыкладна так яно выглядае. Слухай, пры гэтым я думаю, што гэта ў пэўным сэнсе нармальна, бо мы, беларусы, таксама не шмат ведаем пра Польшчу і палякаў. Калі жывем у Беларусі, зразумела, што калі ты жывеш ужо ў Польшчы, ты інтэгруешся, даведваешся пра гісторыю, даведваешся пра культуру і гэтак далей. Але агулам мне падаецца, што гэта такая крыху ўзаемная штука. Так, бо паміж нашымі народамі ёсць жалезная заслона, ось, якая крыху пачала сыпацца на пачатку 90-х гадоў, але пасля яе падмазалі шпахлёўкай, вось, пакрасілі, і яна стаіць дагэтуль. Вось. На жаль, на вялікі жаль. Канешне ж, ты маеш рацыю, што калі мяне спытаць, напрыклад, пра славакаў, ось, то я мала што буду ведаць пра славакаў у сэнсе такім падрабязным, так? Але пры гэтым у мяне ёсць нейкі закадаваны код, я ведаю, што славакі нармальныя людзі. Вось. Хаця б так, хаця б такое, так. Бо гэта склалася з нейкіх там урыўкаў інфармацыі, якія цягам свайго жыцця я атрымліваў з нейкіх розных крыніц. Вось. Ці праязджаючы праз Славакію, ці проста сустракаючы славакаў нават тут у Польшчы. Вось у мяне склаўся нейкі стэрэатып у галаве, так што славакі нарм, вось, ведаеце. Пры гэтым пра Беларусь і беларусаў, на жаль, ведаюць альбо вельмі мала, альбо ведаюць нейкія ўрыўкі, якія даходзяць са СМІ, і пры гэтым пра што пішуць СМІ? СМІ пішуць тады, калі здаралася нешта дрэннае, звычайна. Вось. І, канешне ж, ва ўспрыняцці шматлікіх палякаў, вялікай групы палякаў прынамсі, склаўся вось такі стэрэатып. Калі яны чуюць кодавае слова «беларусы», то адразу ўсплываюць у галаве крызіс на мяжы ці яшчэ нешта там. Ось. І гэтыя вось усе імпульсы, яны звычайна негатыўныя, так? І гэта, ну, на жаль, перакладаецца пасля на іхняе стаўленне да нас. Вось пры гэтым пра культуру, напрыклад, беларускую, яны амаль што нічога не ведаюць. Пра гісторыю, дарэчы, пра гісторыю ведаюць больш, бо ўсё ж такі палякі праходзяць у школе Рэч Паспалітую двух народаў, і там пра Беларусь кажуць. Ось. Таму свядомасць нашага ўдзелу ў гэтай дзяржаве сярод палякаў высокая, так? Яны ведаюць пра беларускую гісторыю, але яны проста думаюць, што гэта польская гісторыя. Ёсць нюанс. Слухай. Дыскусійна, окей. Слухай, за апошнія гады зразумела, што беларусаў стала значна больш у Польшчы. І як тваё меркаванне? Ці гэта пазітыўна, ці, можа, наадварот, негатыўна ўплывае на стасунак палякаў да беларусаў? Ну, агулам тое, што вырасла дыяспара, пры гэтым выразна вырасла дыяспара, можна нават сказаць, з'явілася дыяспара, бо дагэтуль гэта былі проста нейкія там невялікія групкі беларускіх мігрантаў. Я не кажу абсалютна пра аўтахтонную меншасць, вось, гэта асобная агулам тэма. Ось. Але менавіта вось пра беларусаў, якія пераехалі ў Польшчу, то дагэтуль гэтай дыяспары не было. Ось. Гэта былі проста вось беларускія мігранты, якія часам недзе там нешта маглі зладзіць, але гэта было абсалютна незаўважальна. Ось, і амаль што ніхто пра гэта не ведаў. Цяпер жа у
Польшча сфармавалася і працягвае фармавацца, бо я не лічу гэты працэс нейкім скончаным. Гэта працэс, які ідзе, трывае і будзе яшчэ трываць даволі доўга. Сфармавалася гэтая дыяспара беларусаў у Польшчы. Пры гэтым, што цікава, з'яўляецца і з'явілася і расце таксама сярод гэтых беларусаў яшчэ і групы беларусаў, якія прынамсі карыстаюцца беларускай мовай, што таксама вельмі файна. Бо я сапраўды не скажу, што вельмі часта, вось, бо ўсё ж такі нас не мільёны, але даволі рэгулярна сустракаю людзей проста ў Варшаве, недзе там абсолютна выпадкова і рандомна, якія размаўляюць на беларускай мове. Вось, гэта вельмі прыемна. Дык вось, тое, што з'явілася гэтая дыяспара, на мой погляд, вельмі пазітыўна. Вось, бо я таксама падкрэсліваю раней у нашым падкасці, што вось тыя людзі, якія у апытаннях на нейкія там пытанні па-рознаму сфармуляваныя, кажуць пра нейкую ці то не нянавісць, але ўсё ж такі там варожасць ці адсутнасць даверу да беларусаў, яны проста з беларусамі яшчэ не паспелі пазнаёміцца. Вось. Дастаткова з намі пазнаёміцца, каб зразумець, што мы такія добрыя зайчыкі і коцікі, вось, і ўвогуле трэба нас любіць. Вось. І пры гэтым, сапраўды, амаль што заўсёды, калі я чую ад палякаў, як яны выказваюцца на нашую тэму, вось, то калі гаворка заходзіць пра тое, што вось яны ведаюць кагосьці з беларусаў, то я не воднага разу ў такі выпадку не пачуў нічога негатыўнага. Вось. Што яшчэ пазітыўна у гэтай дыяспары? Дыяспара робіць тое, што мы робімся заўважальнымі. Вось. Мне вельмі падабаецца тое, што ў буйных гарадах, прынамсі, з'яўляецца вялікая колькасць беларускіх бізнесаў. Так, ёсць бары, рэстараны, розныя працоўні, крамы. Гэтага сапраўды даволі шмат. Беларусы даволі прадпрымальныя людзі. Ось, як высветлілася. І гэта крута. Ва ўмовах свабоднай краіны з добрымі ўмовамі для прадпрымальніцкай дзейнасці беларусы ахвоча гэтым карыстаюцца. Гэта таксама вельмі файна дзейнічае на нашу распазнавальнасць. Таксама ўсё больш і больш з'яўляецца розных культурніцкіх ініцыятыў. Так? Адбываюцца ці то нейкія нават там канцэрты, фестывалі, ось у Кракаве, які цудоўны летуцень, так? У Варшаве вырушняк. Ось, нават я вось проста гартаючы рілз в інстаграме наткнуўся на тое, што нават у лечніцы на рыначнай плошчы беларусы танчылі беларускія нацыянальныя танцы. Крута! Офігенна, сапраўды крута. Вельмі гэта падтрымліваю. Дык вось, гэта ўсё дзейнічае на плюс. Адзінае што, такія рэчы будуюцца не хутка. Ось. І чакаць таго, што ось у нейкі момант у Польшчы пераехала, не ведаю, там 200, 300, 500 тысяч чалавек, і на наступны дзень усе палякі пра нас добра ведаюць і добра ставяцца? Не. На жаль, гэта выпрацоўваецца гадамі. І ад нас з вамі, жывучых у Польшчы беларусаў, ад кожнага з нас, дарэчы, ад кожнага паасобку і ад усіх разам залежыць, як пра нас будуць думаць палякі праз 10, 20 ці 30 гадоў. Вось давай коротка падсумуем, што як бы можна рабіць на такім вось індывідуальным узроўні, на ўроўні дыяспары, каб ці прынамсі падтрымліваць ці паляпшаць вось імідж беларусаў у Польшчы. Кожны з нас можа дакласці сваю цаглінку да гэтага будыначку ладнага. Як я казаў адну з нашых недаўніх выпускаў, несці пазітыўны прыклад. Гэта сапраўды вельмі крута. Ось. Гэта добра дзейнічае. Не трэба замыкацца ў нейкай бурбалцы інфармацыйнай, інтэрнетаўскай, дзе ствараецца ўражанне, што сапраўды ты не можаш выйсці на вуліцу і не можаш загаварыць з ніводным палякам, бо проста цябе ўсе вакол ненавідзяць. Блін, гэта не так. Так, канешне. До рэчы, вось адзін з маіх падпісчыкаў у Твіттары звярнуў увагу, так ці інакш да нас там ці то з недаверам, ці з варожасцю ставяцца мільёны палякаў. Так, сябры, 17% палякаў, вось якія, напрыклад, недобразычліва ставяцца да беларусаў, гэта прыкладна 6-7 мільёнаў чалавек у Польшчы. Гэта вельмі шмат. Але гэта не азначае адразу, што гэтыя людзі будуць неяк там негатыўна, агрэсіўна, прабачце, паказваць свой да нас стасунак. Ось. Бо тыя людзі, якія ўжо праяўляюць агрэсію, гэта асобная тэма. Што мы можам яшчэ зрабіць? Прынамсі,
намагацца культываваць беларушчыну сваю таксама. Вось, бо паверце мне, палякі гэта любяць. Ось. Акрамя невялікага адсотачку людзей, які будуць казаць, што мы там не народ, унутрыменшы, і ўвогуле беларуская мова, культура не існуе, гэта людзі, якія, скажам так, з'яўляюцца насіцелямі прыкладна расійскага наратыву пра тое, што беларусы як народ не існуюць, так? Але такія людзі ў найвыразнейшай меншасці сярод палякаў. Ось. Заставайцеся беларусамі, старайцеся, намагайцеся кантактаваць з палякамі, распавядаць ім пра нас, пра тое, якія мы. Калі ласка, шануйце гэтую краіну, у чарговы раз паўтараюся. Не парушайце законы. Вось. Паказвайце, што мы беларусы, гэта добры набытак для Польшчы. Вось. Нават у нашых апытанках, якія вось мы перыядычна робім на вуліцах Варшавы, таксама некаторыя з людзей, вось палякаў, з якімі мы размаўлялі, таксама падкрэслівалі, што вось яны ведаюць беларусаў, і гэта вау, крута, беларусы крутыя, суперскія людзі. Вось, давайце падтрымліваць вось менавіта гэты стэрэатып. Вось. Таму праз нейкі час вось свядомасць сярод палякаў пра беларусаў будзе дакладна павялічвацца, і гэтая свядомасць будзе ўсё больш і больш пазітыўнай. І гэта будзе крута. Добра. На такой пазітыўнай ноце пераходзім да наступнай тэмы. Гуўны ўжо статыстычны, то бок польская дзяржава падлічыла, колькі замежнікаў фактычна жыве ў Польшчы. І апынулася, што беларусы на другім месцы. Распавядзі крыху пра гэтае даследаванне, бо яно такое эксперыментальнае, яго нават прям наўпрост так і называюць. Беларусы даўно задаюцца пытаннем, колькасць беларусаў жыве ў Польшчы. Вось. І таксама, як і мы рабілі вось гэтыя пытаннячкі вулічныя, дзе пыталіся палякаў, колькі беларусаў жыве ў Польшчы, і адказы былі абсолютна розныя, ад 10 тысяч до 5 мільёнаў. Вось. Таму палітра адказаў вельмі вялікая. Па шчырасці, па сваіх адчуваннях, я думаў, што праўда недзе пасярэдзіне, і што вось паміж тым, што публікуе ЗУС, што нібыта 140 тысяч, ось, і паміж тым, што пішуць нейкія СМІ, што ажно паўмільёна, то я заўсёды прытрымліваюся, што хутчэй за ўсё, праўда, пасярэдзіне будзе 300. Ось, прыкладна. Ось. І прыкладна так у мяне адчувалася, што вакол з 300 тысяч беларусаў павінна быць. Ось ёсць нейкая такая ментальная сувязь паміж беларусамі, здаецца, як паміж кітамі ў вадзе. Дык вось, гуўны ўжо статыстычны, то бок Польстат, можна яго назваць, ось, апублікаваў дадзены, дзе яны спрабавалі эксперыментальным спосабам падлічыць агулам колькасць іншаземцаў у Польшчы. Агулам высвятляецца, што гэта ўсё не так проста насамрэч. Звычайна магло б здавацца, што такое, выйдзеш нейкую базу Excel, так, выдзеліш па нацыянальнасці, і вось табе адказ. Але не, ўсё ж такі падлічыць колькасць людзей у такой даволі буйнай краіне вельмі цяжка. На чым поляга эксперымент, так? Гуўны ўжо статыстычны падлічыў людзей, карыстаючыся з іх слядоў жыцця, так, ось, у базах даных розных устаноў. Ось, звычайна, там, наколькі я разумею, выкарыстоўваўся нумар песаль, так, і дзе ён і бралася пад увагу, каб ён быў выкарыстаны гэтым чалавекам двойчы у розных базах. Бо гэта абазначала, што чалавек фактычна жыве ў Польшчы, так, і карыстаецца рознымі ці то дзяржаўнымі паслугамі, ці то плаціць падаткі, і так далей, бо ўсё гэта завязанае на номер песаль. Высветлілася, што агулам іншаземцаў у Польшчы 2,3 мільёна чалавек. Прыкладна так я сабе гэта і уяўляў насамрэч. А што тычыцца беларусаў, то так, мы фактычна занялі другое месца, і нас амаль што, там без малага, 179 тысяч чалавек. Гэта вось тыя людзі, якія па меркаванню Głównego Urzędu Statystycznego, але, падкрэслю, гэта не афіцыйна, бо гэта эксперымент. Ось, па іх меркаванні прыкладна столькі беларусаў знаходзяцца ў дадзены момант у Польшчы і фактычна тут жывуць, ось, займаючыся рознымі там сваімі справамі. Давай паразмаўляем, як звычайна, пра давер да гэтых дадзеных. Що ж таки, гэта эксперымент. Па маіх адчуваннях все ж таки неяк больш. Ось, сапраўды, я не магу пагадзіцца з тым, што нас усяго 179 тысяч. Бо я, здаецца, ведаю столькі цудоўных беларусаў у Варшаве, што павінна быць, як мінімум, там, 250.
Але слухайце, усей праўды мы ніколі не даведаемся. Вось гэта па-першае, бо падлічыць гэта проста амаль што немагчыма, здаецца, так дакладна. Ось я думаю, што так ці інакш сярод гэтых што да гэтых людзей яшчэ там трэба пару дзесяткаў тысяч дадаць як мінімум. Ось і на мой погляд, усё ж такі 200 тысяч павінна назбірацца. Ось акрамя ж таго, трэба разумець, што вось тут не было нідзе пазначана, ці тут уваходзіць у гэты 179 тысяч толькі тыя людзі, якія маюць беларускі пашпарт, ці, напрыклад, уваходзяць таксама людзі, якія беларусы, але ўжо маюць польскія пашпарты, так? Бо таксама ёсць яшчэ некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. Гэта вось беларусы з польскімі пашпартамі, як я, напрыклад. Вось. Таму, на маю думку, ўсё ж такі беларусаў крыху больш, чым у гэтым даследаванні. Колькі дакладна, адзін бог ведае. Окей, вяртаемся да тэмы вось гэтага некага беларускага мяккага ўплыву. На твою думку, вот 180 Soft тысяч, power, так. да, ці гэтага ўжо дастаткова, каб неяк, ведаеш, вось паляпшаць візерунак, імідж беларусаў, не ведаю, лепш знаёміць палякаў з Беларуссю, можа ўплываць на нейкія рашэнні і гэтак далей. На мою думку, гэтага ўжо дастаткова, але гэта не азначае, што не можа быць крыху больш, чым ёсць. Ось. Агулам мы робімся паволі ўсё больш заўважальнымі. Пры гэтым не перакрочваем нейкую мяжу, дзе будуць сказаць, што вакол адны беларусы. Бо гэта таксама пачынае у гэтым выпадку дзейнічаць на некарысць. Пры такой колькасці людзей, беларусаў у Польшчы ў сэнсе, усё больш і больш палякаў паступова будуць недзе з намі сутыкацца. Ці то ў працы, ці на вучобе, там у ВНУ, ці ў школе, так? Ці ў нейкіх проста агульных супольных кампаніях. І з цягам часу, так ці інакш, свядомасць палякаў пра беларусаў будзе павышацца, і ад нас з вамі канкрэтна, ад кожнага з нас залежыць, якая будзе гэтая свядомасць. Ось. Таму, яшчэ раз паўтару, нясем пазітыўны прыклад, распавядаем добрыя рэчы пра беларусаў, паказваем, якія мы файныя ёсць, ось, і што з намі трэба сябраваць. І што агулам мы нікому зла не жадаем, ось, і дакладна не прыехалі сюды, каб гэтую дзяржаву разбураць. Ось. Кожны з нас можа гэта зрабіць. На твою думку, як вось такая вялікая колькасць беларусаў можа ўплываць, ведаеш, на такім высокім узроўні, на странавыя адносіны хіба паміж Польшчай і Беларусю? Можа, у будучыні? У будучыні дакладна, вось, бо ведаеце, вось той жа самы, вось па тое, пра што я казаў хвіліну таму, так, што будуем пазітыўную свядомасць пра беларусаў у Польшчы, гэта таксама у будучыні можа даць добрыя плёны, калі гаворка пра стасункі паміж двумя дзяржавамі. Таксама. Ось, можна сабе ўявіць, што ў нейкай перспектыве частка гэтых беларусаў, якія жывуць у Польшчы, зможа вярнуцца ў Беларусь. Ось. І ў такім выпадку такая група людзей, якія маюць досвед жыцця ў Польшчы, маюць досвед стасункаў вельмі блізкіх з палякамі, жыцця сярод палякаў, гэта таксама будзе пазітыўна сказвацца на стасунках паміж менавіта ўжо дзяржавамі. Гэта перакладаецца і на проста міждзяржаўныя адносіны, гэта перакладаецца і на, напрыклад, адносіны паміж бізнесамі ў двух краінах. Ось. Гэта ўсё у перспектыве, канешне ж, можа даць вельмі пазітыўны, намацальны, што вельмі важна, плён. Сёння ў нас атрымліваецца выключна пазітыўны выпуск, таму пераходзім да трэцяй пазітыўнай тэмы. Падаецца, што польская дзяржава ўзялася за пытанне ксенафобіі. Давай распавядзем як бы пра сігналы, ці сігнальчыкі, ці сігналішчы, якія пра гэта кажуць. Першая тэма гэта, вось мы з табой неяк расказвалі пра вось гэтыя умоўныя баявыя атрады, якія ходзяць і спраўджаюць дакументы мігрантаў. Як гісторыя пайшла далей? Нядаўна ж, вось так, мы распавядалі пра, абмяркоўвалі тое, як былі заўважаныя людзі у
мундурах, вельмі нагадваючых вайсковыя польскія мундуры на цэнтральным вакзале ў Варшаве, дзе яны правяралі дакументы ў людзей, якія вельмі моцна маглі нагадваць іназемцаў, так? І правяралі легальнасць іх побыту ў Польшчы. Вось, што агулам яны не маюць права рабіць, бо дзеля гэтага ў Польшчы ёсць цэлы вялікі спіс розных службаў. Вось, так. Ну, і плюс яшчэ прадаўцы лужапцы, якія могуць правяраць твой узрост. Дык вось, ці гісторыя на гэтым скончылася? Не, гісторыя на гэтым не скончылася. Мінула даслоўна пара тыдняў, і гэтыя людзі ў яшчэ большай колькасці, ось, і у уніформах яшчэ больш нагадваючых нейкую сумесь паміж паліцыяй і вайсковымі, былі замечаныя ў Любліне, напрыклад, дзе займаліся прыкладна тым жа самым. Пры гэтым гэта не ўсё. Ось, у інтэрнэце я адсочваю якраз, што было там у соцсетках. Ось, людзі ўсё больш і больш публікавалі розных месц, розных сітуацый, дзе яны бачылі вось такіх людзей у розных гарадах Польшчы ў розных сітуацыях, так? І пайшла ўжо проста хваля абурэння сярод саміх палякаў, бо, прабачце, але што гэта такое? Нейкая парамілітарная структура. Ось. Пры гэтым адзін з іх апублікаваў відэа, дзе там ён там гэта быў такі маніфест вось баявой арганізацыі, скажам, баявой, ну, у двукосе, конечно, баявой арганізацыі. Дык вось, у іх ёсць такія фуражачкі, ось, дзе ёсць эмблема. Ось, і на гэтай эмблеме польскі белы арол, ось, трымае ў кахцях чэрап. Ось, чэрап, які з'яўляецца сімволікай, скажем так, вельмі недобрых арганізацый, якія існавалі 90 гадоў таму і у той жа самай Германіі, напрыклад, так? Ось, то бок, разумееце, эстэтыка, яна бярэцца вось менавіта адтуль. І сярод палякаў агулам ўжо сярод нават не той, как невялікая, а гэта ўжо даволі шырако разышлося, пачала з'яўляцца свядомасць, што адбываецца нешта дрэннае, вось, і што з'явілася нейкая такая пятая калона ў Польшчы, так, якая рухаецца ў накірунку, ну, такім, скажем так, ужо па-польску кажуць фашызуjąцым. Вось. Пры гэтым вельмі выразна, і яны нават гэтага не хаваюць. Вось. І разумееце, у чым жа праблема, так? Праблема ў тым, што ў дзяржавы, у кожнай дзяржавы, ёсць манаполія на прымус. Ось. І гэтая манаполія павінна ўсімі за любой цаной утрымлівацца, што толькі дзяржава мае права стасаваць прымус у стасунку да сваіх грамадзян. Вось. Калі нехта іншы стасуе прымус, то бок сілу, так, у стасунку да іншых грамадзян, ён нясе крымінальную адказнасць. Так павінна заставацца. А вось гэтыя баявыя атрады, ось, яны паволі рухаюцца ў накірунку таго, што зараз яны выцягнуць палкі, ось, і пачнуць караць людзей за нейкія там выімагінаваныя імі самімі чыны, так? І гэта ўжо вельмі небяспечна. І вось мы падышлі да таго, што на гэтым тыдні нарэшце з'явілася станоўчая і рашучая рэакцыя менавіта ўжо з боку польскай дзяржавы. Вось распавядзі пра гэту рэакцыю, што адбылося? Вельмі моцным трыгерам для гэтай рэакцыі здавалася б, ну, не такая уж вялікая сітуацыя, так, не такая уж страшная сітуацыя. Два хлопца, два мужичка, скажем так, ось, якія, як вельмі хутка высветлілася, з'яўляюцца актывістамі, не здагадаецеся ніколі якой партыі, ось, канешне ж, гэта канфедэрацыя акурна-польскай, ось, яны пайшлі з рэйдамі па офісных памяшканнях, ось, і пачалі шукаць у гэтых офісных памяшканнях, о божачкі, бандарызм. Ось. І прыйшлі да адной з фірм, якая з'яўляецца украінскай фірмай і займаецца легалізацыяй пабыту іншаземцаў, памагатара. Яны прыйшлі, паразмаўлялі з дзяўчынай, якая працавала ў гэтай фірме, пры гэтым падкрэслю таксама, што польская мова гэтай дзяўчыны значна лепшая, здаецца, аніжэлі польская мова гэтых мужычкоў. Вось, яны рабілі трансляцыю ў інтэрнэце, гэта вельмі моцна разышлося, ось, у соцсетках. Рэакцыя палякаў была ў асноўным вельмі негатыўна, бо, прабачце, але што гэта такое? Ось, што нейкія людзі
падшываючыся пад нейкія службы, які маюць права хадзіць нешта там правяраць. Вось. Ходзяць па фірмах, заходзяць у памяшканні і шукаюць бандеру. Ось. Гэта ўжо, прабачце, нейкая, дурка, сапраўды. Пры гэтым яны там дазволілі сабе на нейкія выказванні, якія там, скажем так, можна інтэрпрэтаваць як знявагу. Ось. Ну і на наступны дзень, роўненька праз суткі, гэтыя два малодчыка былі затрыманыя паліцыяй. Вельмі хутка. Ім пагражае, здаецца, да 1 году пазбаўлення волі. То бок гэта не нейкі там вялікі артыкул, але за нейкія там парушэнні, звязаныя са знявагай на фоне нацыянальнасці. Так? Бо ёсць ўсё ж такі адказнасць за такія рэчы ў Польшчы. І у дадзены момант яны знаходзяцца пад падпіскай, як кажуць у нас, то бок дозор паліцыйны. Пры гэтым шматлікія польскія чыноўнікі на чале з самім міністрам унутраных спраў Марцінам Кірвінскім выступілі ў СМІ таксама з гучнымі заявамі пра тое, што дзяржава не будзе ніякім чынам талераваць ксенафобію, шавінізм і розныя тыя рэчы, якія з гэтым звязаны. Файна, крута, нарэшце. Нарэшце Марцін Кірвінскі не толькі паказвае, якія іншаземцы дрэнныя, як яны ездзяць на машынах па морскаму оку, чаго я, конечно, не падтрымліваю, але і звярнуў увагу таксама і на другую праблему, што ёсць праблема з тым, што дзякуючы дзеянням палітыкаў, дзякуючы расійскай дэзінфармацыі, дзякуючы фермам ботаў, ботафермам у інтэрнэце, у Польшчы, на жаль, вельмі моцна вырасла гэтая агрэсіўная ксенафобія. Бо гэта ўжо агрэсіўная форма. Калі нехта проста цябе не любіць, гэта акей. Але калі нехта пачынае прыходзіць да цябе да хаты, каб табе патлумачыць, што ён цябе не любіць, то гэта ўжо перакрочванне ўсіх межаў. І такія рэчы трэба душыць у зародку. Пытанне толькі, ці хопіць запалу, скажем так, у польскай дзяржавы, каб сапраўды гэта задушыць. І другое пытанне яшчэ, ці не запозна. На мою думку, не. Але гэта залежыць ад ступені рашучасці дзеянняў польскай дзяржавы. І напрыканцы запытаю якраз, на твою думку, ўсё ж такі, ці дастатковая гэтая рэакцыя дзяржавы? І што яшчэ яна магла б зрабіць? Насамрэч, рэакцыя недастатковая, бо я падкрэслю яшчэ адну рэч, якую я падкрэсліваў шмат разоў. Я спадзяюся, што некалі нас паглядзіць нехта з польскага ўраду, мае твіты яны ўжо чытаюць, судзячы па лайках. Гэта радуе. Але дзяржава таксама павінна паказваць польскаму грамадству, што іншаземцы гэта не толькі нейкія там правапарушэнні, дэпартацыі і гэтак далей, але іншаземцы гэта яшчэ і вялікі ўклад у польскую дзяржаву агулам, і што сярод іншаземцаў 90 з чымсьці там адсоткаў гэта звычайнейшыя, абсалютна нармальныя людзі, якія працуюць, плацяць падаткі, ціха, мірна, спакойна жывуць у гэтай дзяржаве, інтэгруючыся ў яе. Дзяржава таксама павінна паказваць пазітыўны прыклад. Бо без гэтага, на жаль, мы, як людзі, самі не дадзім сабе рады. Дзяржава павінна гэты пазітыўны наратыў таксама падтрымліваць. Бо тое, што мы бачылі цягам апошняга года з боку дзяржавы пра іншаземцаў, гэта быў адзін толькі негатыў. Я, здаецца, ані разу практычна амаль што не чуў ад кагосьці вельмі высокага ўзроўню палітыка, нейкія пазітыўныя прыклады таго, што іншаземцы ўносяць у гэтую краіну. Добра. Гэта быў падкаст зроблена ў Польшчы. Такі атрымаўся пазітыўны выпуск. Заставайцеся з намі і да сустрэчы ў наступным выпуску. Дзякую вам.